Привітанне, гэта канал «Свабода прэміум», з вамі празі Дмітрий Гурневіч, а сёння са мною з студыі IT-падтрымальнік Яраслаў Ліхачёвскі. Привітанне, Яраслаў. Привітанне. Яраслаў, вы зараз працуеце разам з камандай над лічбавай Беларусю, такая там рабочая назва, ці можа ўжо не рабочая, Digital Беларусі. Маеце на увазі аплікацыя, вялікая праграма, которая дапаможа беларусам развіваць дэмакратыю, увогуле жыць. Давайте вы расскажете больше подробязно, что это мая быть за программа, тому, что калісьці еще лето издается, так? Один из ее так само авторы, господар Либер, говорил про то, что это будет за программа, где белорусы смогут робить усе. На самом деле, я бы не назвал это программой. Я бы сказал, что это платформа. А платформа – это такая штука, якая позволяет робить разные речи. И от карыстальников платформы залежит, что именно они там будут робить. Это менавіта тое, што мы спрабуем стварыць. Ну, то бок, калі мы абстрагуемся ад слова лічбавае, любая дзяржава гэта некая платформа, некі фреймворк, некі свод агульных правіл, па якіх грамадства жыве і рэгулюе сваё жыццё. Як мы пазбаўлены звычайнай дзяржавы цяпер, і мы не можам удзельнічаць у палітычным жыцці і сацыяльным, і з эканамічным жыццём у нас зусім шмат праблем. Таму мы падумалі, чаму б не паспрабаваць стварыць альтэрнатыўную платформу, на якой мы зможам перш-наперш камунікаваць паміж сабой, працаваць адно з адным, ствараць некія бізнесы разам, аказваць адно аднаму паслугі, тым самым рабіць жыццё аднаго лепш. І калі гэта ўсё запрацуе, у нас натуральна з'явіцца патрэба ў нейкай палітычнай рэгуляцыі. То бок, спачатку мы канцэнтруемся на нейкіх штодзённых праблемах, а потым, калі ўжо там некае жыццё адбываецца, некая эканоміка адбываецца, у нас з'яўляецца патрэба стварыць палітычнае жыццё. Зараз мы да гэтага перайдзем, тады ад пачатку мне патлумачце, калі гэта будзе, ну, платформа, як вы кажаце, напрыклад, у маім тэлефоне, так? Я туды што, заходжу, рэгіструюся, як грамадзянін Беларусі, некія дадзены впісваю, мне што, як пацвярджаецца гэта, што гэта я? Ну, насамрэч, карыстацца можна будзе ў пэўным выглядзе без рэгістрацыі СМС. Справа ў тым, што зноў такі, мы не вынаходзім ніякі новы ровар, мы глядзім на то, як гэта працуе ў звычайным свеце і як гэта можна адаптаваць пад нашы умовы. Навошта нам патрэбна рэгістрацыя і навошта нам патрэбна некае ID? Толькі для таго, каб карыстацца пэўнымі сервісамі. Ну, напрыклад, мы будзем развіваць уласную ахову здароўя, і калі беларус прыходзіць у умоўную паліклініку, яму трэба паказаць свой пашпарт. Навошта? Таму што для беларусаў гэтая медыцына, яна пэўным чынам фінансуецца з бюджэтных сродкаў, а калі, напрыклад, ты не беларус, а немец ці чэх, і ты прыйшоў у беларускую паліклініку, то табе трэба заплаціць за паслугі, таму што ты не плаціш падаткі ў гэтай краіне. Адпаведна, будзе і ў нас. Ідэнтыфікацыя патрэбна для таго, каб карыстацца пэўнымі сервісамі. Некаторыя сервісы, як, напрыклад, афіша беларускіх мерапрыемстваў ці там яшчэ што-небудзь, яны не патрабуюць некай аўтарызацыі і ідэнтыфікацыі асобы, таму яны будуць даступныя без айдішніка. Тыя сервісы, для якіх будзе патрэбна ідэнтыфікацыя, там трэба будзе зарэгістравацца. І гэтыя сервісы, яны зноў-такі будуць розных узроўняў. Напрыклад, для медыцыны дастаткова проста ведаць беларус, ці не беларус. Калі мы кажам пра фінансавыя паслугі, там трэба, ёсць такі пратакол KYC, Know Your Client, любы фінансавы інстытут мусіць ведаць, з кім і з якімі грашыма ён працуе. Калі ў нас з'явіцца фінансавыя паслугі, на гэтай платформе трэба будзе прайсці поўную верыфікацыю для чалавека, які захоча карыстацца фінансавымі паслугамі. Альбо калі мы кажам пра лічбавую дэмакратыю ў будучым, калі мы захочам арганізаваць уласныя выбары, нам трэба будзе быць упэўненымі, што адзін чалавек, адзін голас. Адпаведна, нам трэба будзе ведаць, што гэта канкрэтны чалавек, які прымае ўдзел у гэтых выбарах.
Так я правильно розумію, що фактично ті сервіси або ті платформи, послуги, які сьогодні існують, бо, наприклад, медицина, телемедицина, вона вже існує, про це так само Павел Лібер розказував, платформа «Голос», де можна було голосувати, то тут у цій лічбовій Білорусі буде певна компіляція усього того, що було вже створено. Так? Менавіта. Ми, коли тепер кажу ми, я кажу там, не про нас з Пашем, а про усіх білорусів. Ми з 20-го року вже шмат чого наробили, шмат яких у нас є сервісів. Вони працюють, вони допомагають нам жити вже сьогодні. Тепер наша задача об'єднати гэтыя сервісы ў адзіную інфраструктуру. Каб сервісы маглі камунікаваць паміж сабой, каб людзі маглі лёгка камунікаваць з рознымі сервісамі і каб гэта ўсё было зручна і эфектыўна. Напрыклад, калі мы возьмем нашы шматлікія фонды салідарнасці. У нас бывалі сітуацыі, калі один той же человек мог звертаться у несколько фондов по допомогу. А мы это хотим позбегать, потому что мы хотим допомогать как можно больше количество людей. Але у этот же самый час, когда у нас есть человек, и он верифицированный как семья политвязня, или что-нибудь такое, человек, который потребует допомоги, когда он один раз верифицированный фондом, и у него есть эта верификация, і яна записана ў яго лічбавай ID, то гэтую ж самую верыфікацыю можна выкарыстоўваць, каб атрымліваць бясплатную адукацыю на адукацыйных сервісах, бясплатную медыцыну на медыцынскіх сервісах, дапамогу з пошукам працы і гэтак далей. Вось вы згадалі пра некія фінансавыя паслугі, а што это такое? Ну, бо сёння яны існуюць у дзяржаве Беларусь, так, у Рэспубліцы Беларусь, калі можна заплаціць за кватэру ці некія банкаўскія справы вырашыць, а тут цяжка ўявіць сабе это. О, гэта вельмі вялікая тэма для размовы. Давайце паспрабую крышачку яе закрануць. Справа ў тым, што фінансавая сістэма, фінансавая інфраструктура гэта па сутнасці кровяносная сістэма эканомікі. І хто яе кантралюе, кантралюе ўсё, што адбываецца ў грамадстве. Напрыклад, досвід, які ў нас быў, знову-такі буду вяртацца да фондаў, напэўна, часта. ByHelp, Алексей Лівончык, яны выплачвалі дапамогу стандартнымі банкаўскімі сродкамі. З брытанскага банка пераказвалі грошы на рахункі беларусаў у беларускіх банках. Што здарылася? Беларускія банкі зліваюць усю інфармацыю лукашэнкаўскім спецслужбам, і гэтыя людзі, іх сродкі былі арыштаваны, і гэтыя людзі патрапілі пад рэпрэсіі. Калі мы кажам пра будоўлю эканомікі цалкам, напрыклад, возьмем тую ж самую тэлемедыцыну. У нас ёсць дактары, якія жывуць у Беларусі, у нас ёсць пацыенты, якія жывуць у Беларусі. Дактарам трэба плаціць заробак, пацыентам трэба плаціць за паслугі. Калі нас палічаць экстрэмістамі ці тэрарыстамі ў чарговы раз, як гэта робіцца, то ўсе людзі, якія з намі маюць фінансавыя зносіны, яны таксама трапляюць пад рызыку, альбо яны фінансуюць экстрэмісцкую арганізацыю, альбо яны атрымліваюць ад іх грошы, што кепска. Таму нам трэба ствараць уласную фінансавую сістэму, якая будзе не падкантрольная Лукашэнку. Праз гэта мы можам рабіць тыя самыя паслугі, можам рабіць бізнес, можам рабіць сацыяльную сферу, шмат-шмат чаго, але нам трэба стварыць бяспечную прастору для сябе. Наколькі это ўвогуле будзе бяспечна з пункту гледжання, ну, скажам, IT-індустрыя, маю на ўвазе, што хтосьці гэтага не ўзломіць, губазік нейкі, хтосьці яшчэ не дастане ўсе гэтыя дадзеныя, сродкі і ўсё іншае? 100% гарантий, вядома, ніколи нема. От за гэту фразу зараз учепіцца розныя телеграм-каналы про влады, да, на здароўе. На здароўе, але я чалавек сапсаваны математычнай адукацыяй, магу сказаць, што 100% верагоднасцяў у прыродзе не бывае. Мы наша перавага ў тэхналогіях, мы можам
Гэта заўжды такая гонка ўзбраенняў. Абараняцца заўжды прасцей, чым узламваць. І тэхналогіі, якія нам сёння даступны і на базе якіх мы будуем нашы прадукты, яшчэ не вынайшлі сродкаў, як іх узламаць, да, прынамсі эфектыўных сродкаў. Гэта не значыцца, што праз 5 год іх не з'явіцца, але гэта значыць толькі тое, што нам трэба будзе ўвесь час рухацца наперад і ўвесь час клапаціцца пра бяспеку. Але, давайце возьмем які прыклад, што ў нас можа здарыцца. Вось, я памятаю, телеграм-каналы усякія тыражавалі звесткі пра тое, што база голаса была слітая. І ўсе, хто галасавалі ў голасе, цяпер іх спісак ёсць у губопіку. Гэта магло б быць рызыкай, калі б у голаса была база. Калі базы няма, няма чаго сліваць. Калі мы кажам пра тое, як мы цяпер будуем сістэму гэтых Digital ID, яна ўвогуле базуецца на блокчэйне, і яна пабудавана такім чынам, што кожны карыстальнік, кожны наш лічбавы грамадзянін, менавіта ён захоўвае свае персанальныя дадзеныя. Цяпер коротко для тых, хто не разумее, што такое блокчэйн у двух сказах? Можаце трох. Зноў такі гэта тэма для асобнай лекцыі. Блокчэйн – гэта тэхналогія захоўвання і перадачы інфармацыі, якая базуецца на тым, што праўдзівасць інфармацыі мусіць быць пацверджаная ўсёй сеткай, задзейнічанай у працэсе. Тобто там маніпуляцыя мінімальная мусіць быць? Маніпуляцыі немагчымыя. Яны тэхнічна немагчымыя. Ну, як я не ведаю, з чым параўнаць. Зноў-такі, 100% няма, але тэхналогія пабудавана такім чынам, каб маніпуляцыі было, калі не цалкам немагчыма, то амаль немагчыма зрабіць. Таму што, гэта як напрыклад, калі ўсе бачаць банкаўскі рахунак і рухі па банкаўскім рахунку, я не ведаю, якой-небудзь палітычнай асобы, то вельмі складана рабіць там маніпуляцыі, таму што ўсе бачаць, што адбываецца. У блокчэйне ўсё пабудавана менавіта такім чынам, уся сетка бачыць, што адбываецца, і адпаведна можна так выбудоўваць бяспеку. Што гэта значыцца? Гэта значыцца, што мой персанальны дэвайс можа быць узламаны, з яго дадзеныя могуць быць дастаныя, але агульнай базы не існуе. Яе проста не існуе ў прыродзе. І каб атрымаць дадзеныя усіх удзельнікаў сістэмы, трэба узламаць дэвайс кожнага, што шматкроць больш складана, чым проста узламаць цэнтральную базу дадзеных, якая ляжыць на нейкім серверы. Наколькі гэтая платформа, на вашу думку, можа быць і будзе запатрабаваная сярод беларусаў у Беларусі? Я тут улічваю нейкія палітычныя фактары, небяспеку з пункту гледжання тых жа самых сілавікоў і ўвогуле прапановы таго, што там будзе? Менавіта запатрабаваная яна будзе, гэта будзе залежыць ад таго, што яна будзе прапаноўваць людзям. Ад гэтага ўсё залежыць. Калі мы кажам, што ў нас будзе проста яшчэ адна сацыяльная сетка, дзе можна стасавацца адно з адным, то, напэўна, людзі туды не пойдуць, таму што ёсць Facebook, Telegram, Instagram і іншыя грамы. Калі, напрыклад, гэтая пляцоўка дазволіць знайсці працу і дазволіць карміць сваю сям'ю, і рабіць гэта стабільна, як мы ўсе любім, тады для людзей гэта будзе запатрабавана. Калі, напрыклад, мяне прасілі гэтага не абяцаць, таму я гэтага не абяцаю, я падкрэсліваю гэта, але калі, напрыклад, калі-небудзь у будучым, праз некалькі, я не ведаю, 5-10 год, калі гэта здарыцца, мы зможам сфарміраваць уласную дзяржаву, сапраўдную дзяржаву, і зможам выдаваць уласныя пашпарты, і зможам пабудаваць дыпламатычную працу такім чынам, што ў нас будзе візавы рэжым блізкі да ўкраінскага, то людзі за такімі пашпартамі пойдуць. То бок гэта можа быць адной з вялікіх мэтаў, да якіх мы можам імкнуцца ў будучым.
Усё залежыць ад таго, што мы будзем там прапанаваць. Мы пачынаем з больш такіх эканамічных і эканамічна-сацыяльных сэрвісаў, то бы гэта медыцына, гэта адукацыя, гэта юрыдычная падтрымка, гэта дапамога з пошукам працы і магчымасць у людзей за межамі Беларусі, не абавязкова толькі ў беларусаў, замаўляць некія паслугі у тых, хто знаходзіцца ўнутры Беларусі. Па ўсіх даследаваннях, якія мы бачым, асноўныя праблемы, якія хвалююць беларусаў, гэта перш-наперш эканамічныя. І мы будзем спрабаваць адрасаваць нашы рашэнні менавіта да гэтых праблем перш-наперш. А тая ідэя, которая гучала, вы зараз я так трошкі узгадалі пра некія лічбавыя ID ці паспарты, яна наколькі рэальная ўвогуле вось у гэтым фармаце, каб штосьці, што вы выдаеце, прызнавалася на ўзроўні, скажам, еўрапейскай звязы хаця б. Таму што пашпарты ў людзей заканчваюцца, тыя, хто, напрыклад, з'ехаў, і цяжка зрабіць новы, амаль немагчыма. Знову-такі, тут трэба вярнуцца да сутнасці таго, што такое пашпарты, што такое ID, і якія функцыі яны выкарыстоўваюць. На пачатку, калі там з'явіліся першыя пашпарты ў свеце, яны выкарыстоўваліся для нейкіх унутраных патрэбаў. Ну, паспорт – гэта ад слова «праход у порт». То бок, вось была некая лакальная патрэба, для гэтага вынайшлі дакументы. Адпаведна, калі у нас ID будуць запущаныя ад самага пачатку, яны будуць выконваць тыя патрэбы, якія нам патрэбны. Прабачце за каламбур. То бок, гэта будзе доступ у нашыя сервісы. І яны будуць ад пачатку, і яны… У двух словах, адно з самых вядомых выкарыстанняў тэхналогіі блокчейн – гэта крыптавалюты. Тот ID, які мы будуем, ён будзе працаваць па прынцыпу крыптакашэлька. Але замест манет у гэтым крыптакашэльку, там біткойнаў ці яшчэ нейкіх койнаў, у нас будуць складацца вось гэтыя верыфікацыі, крэдэншалы ад розных сервісаў. І яны будуць фарміраваць вось такі лічбавы образ грамадзяніна, ён можа… Гісторія крэдытная, вот, даверу. Ну, кшталту крэдытнай історыі, адукацыя, досвед працы, там шмат-шмат чаго, што можа аблегчыць у будучым доступ да пэўных паслуг, ці да пэўных, я не ведаю, чаго-небудзь. І гэта будзе адбудоўвацца. Пытанне пра тое… Калі гэта зможа быць прызнана еўразвязам ці якімі-небудзь іншымі краінамі-партнёрамі, гэта пытанне цалкам палітычнае і дыпламатычнае. Варта ўсведамляць, што гэта будзе доўгі шлях і патрэбна будзе шмат-шмат працы ўкласці і шмат грошай інвеставаць у тое, каб у нас з'явілася сапраўднае міністэрства замежных спраў, каб яно гэтую працу рабіла, каб яно ўвесь час размаўляла з партнёрамі, дамаўлялася, знаходзіла шляхі вызнання гэтага ўсяго. Гэта магчыма, але гэта будзе складана і гэта будзе доўга, але ну, мы можам гэта зрабіць аднойчы. А як у палітычным плане гэтая платформа можа, скажам так, прасоўваць беларускае жыццё? Вы казалі, што гэта можа быць платформа, дзе можна будзе галасаваць. А за што галасаваць і такім чынам? Гэта добрае пытанне. Зноў-такі гэта залежыць ад таго, у якім стане знаходзіцца платформа. Давайце паўяўляем сабе, што аднойчы на гэтай платформе ўсе 10 мільёнаў беларусаў. У кожнага з іх ёсць гэты лічбавы пашпарт. Не абавязкова ён яшчэ прызнаны ў іншых краінах, але мы ідэнтыфікавалі кожнага грамадзяніна. Як подпіс у некаторых краінах. Так, электронны подпіс. Ну, то бок, галоўнае, каб мы маглі ідэнтыфікаваць, што гэта адзін чалавек, адзін голас. Тады мы можам праводзіць цалкам дэмакратычныя выбары, выбіраць прэзідэнта, калі мы вырашым, што нам яшчэ патрэбная пасада прэзідэнта, выбіраць парламент. І будаваць дэмакратыю проста па факце таго, што мы ёсць на гэтай платформе, мы паміж сабой можам дамовіцца, што вось там гэтых людзей мы выбіраем сваімі прадстаўнікамі, яны будуць распрацоўваць нейкія законы і там штосьці рабіць для нас. Але пакуль у нас няма усіх беларусаў на платформе, нам прыйдзецца гэты шлях ісці. Я веру ў тое, што аднойчы гэта здарыцца.
Пытанне ў тым, колькі часу гэта зойме. Да гэтага нам трэба будзе ісці гэты шлях, і нам трэба будзе вынаходзіць, як быць эфектыўнымі на працягу гэтага шляху. У нас ёсць асобная каманда, якая распрацоўвае вось гэты палітычны фрэйминг. Таго, гэта не палітычны офіс, гэта каманда даследчыкаў, якая спрабуе знайсці, якім чынам можна стварыць гэтую лічбавую дэмакратыю, каб яна была эфектыўная, нават пакуль у нас няма ўсіх беларусаў на платформе. Адзін з простых прыкладаў таго, з чаго мы можам пачынаць, напрыклад, калі ў нас ёсць некая суполка людзей на платформе. Я не ведаю. Мы цэлім у лічбу паўмільёна чалавек, 500 тысяч. Вось, напрыклад, у нас ёсць 500 тысяч чалавек. Мы дамовіліся паміж сабой, што мы плацім некія падаткі ці ўнёскі. Для чаго мы іх плацім? Для таго, каб рэалізоўваць праграмы нацыянальнага ўзроўню. Гэта могуць быць розныя праграмы. Гэта можа быць ад праграмы па падтрымцы беларускай мовы да праграмы падтрымкі палітвязняў, альбо, я не ведаю, зноў такі мяне прасілі не казаць, ну вось тое, што Вадзім Пракоп'єў часта прапануе, напрыклад, вось такія могуць быць праграмы. Армія беларуская. Ну, вы не казалі это. Я гэтага не казаў. Але такія нацыянальнага памеру праграмы, іх немагчыма рэалізаваць некімі асобнымі групамі. Іх магчыма рэалізаваць толькі, калі мы цалкам аб'ядноўваемся. Зразумела, што калі мы аб'ядноўваем вялікую колькасць людзей, у кожнага будуць свае погляды, ці варта гэта рабіць, ці не варта. Што мы можам зрабіць? Можам вынайсці дэмакратычны механізм, па якім мы будзем, вось, напрыклад, мы там сабралі некую кубышку, і нам трэба вызначыць, як гэтую кубышку выкарыстаць. Тады мы галасуем усе па нейкіх дэмакратычных прынцыпах. І тады мы ўсе пагаджаемся, што большасць прагаласавала вось гэтую кубышку не на армію, а на культуру. Альбо наадварот, не на культуру, а там яшчэ на што-небудзь трэці. І гэта тое, з чаго мы можам пачынаць, і гэта вельмі просты механізм. Па меры таго, як механізм будзе ускладняцца, нам спатрэбяцца менеджеры. То бок, вось тыя палітыкі, тыя чыноўнікі, якія мусяць быць дзесьці на версе палітычнай піраміды, яны, па сутнасці, менеджеры, якія выконваюць некую працу для людзей. І тады, калі мы маем праграму, якую трэба рэалізоўваць, мы мусім наняць кагосьці, хто будзе рэалізоўваць гэтую праграму. І тады мы менавіта наймаем вось гэтых менеджераў, якія штосьці для нас робяць. Вось нам падаецца, што ў такім фармаце гэта максімальна зразумела. Што там не проста некія палітыкі ёсць, якія жывуць на некім воблаку, сустракаюцца з міжнароднымі лідарамі на ўсходзе ці на захадзе, ніякага дачынення да беларусаў не маюць, часцей за ўсё. Ну, так. Так, вы зараз прывялі прыклад, гаварылі пра падаткі, пра падзел, скажам, уласна некі там бюджэты гэтай лічбавай Беларусі. Калі гэта робіць дзяржава, афіцыйна прызнаная, яна робіць гэта пад свае гаранты. Мы ведаем, што ёсць банкі, ёсць законы прынятыя. Тут не да канца зразумела, вы кажаце, мне прасілі не гаварыць, хто прасіў або хто вы. Якбы я вас бачу, я сёння бачу вас першы раз у жыцці, чаму я павінен вам давяраць некія свае грошы, свае падаткі, свае прыватныя дадзеныя, которые вы можаце не прадаць, выкарыстаць, потом паехаць на Гоа і адпачываць за мае грошы. Таксама добрае пытанне. Я не думаю, што гэта здарыцца за адзін дзень. Нам трэба будзе знаёміцца адно з адным, і нам трэба будзе выбудоўваць давер адно да аднаго. То есть гэта праграма, мне хочу, гэта каманда самой праграмы Digital Беларусь, ці гэта не ведаю, кабінет Ціхановскай. Не. Цапкала. Не так. Я не веру, што можа быць выбудаван давер да каманды Digital Беларусь. Ці нават да кабінета Ціхановскай, ці да Цапкалы, ці да Латушка, да каго заўгодна. Давер можа быць выбудаваны толькі там, дзе ты сам уласна прымаеш удзел у працэсах.
Добре, що ви запиталися. Ми бачимо це наступним чином. Держава вона сформірована по певних принципах. Ми можемо використати ці принципи, щоб сформувати на початку хоча б неку власну асоціацію. Ну, тобто, одночі ми хочемо, щоб це перетворилося у державу, але спочатку це може бути неке інша, більш проста форма, у якій люди самі будуть обирати своїх представників виконувати ці функції. Тобто, вони довіряють гроші не Ярославу, чи Павлу, чи некій там команді лічбовій Білорусі. Вони довіряють гроші чоловіку, якого вони самі обрали і якому вони самі вирішили довірити ці гроші. Тоді цей довір вибудовується, і коли у нас отримається створити таку систему, де ми зможемо регулярно перевибирати цих людей, то ну, ми таким чином будемо рухатися до нормальної демократичної ситуації, де ми довіряємо чоловіку, ми його обираємо виконувати певні функції, коли він не справляється, ми його звільняємо і наймаємо нового шляхом вибору. Два короткі питання наприкінці. Чи десь таке вже існує ефективно? Демократія? Лічбова демократія. Вельми складано порівнювати нашу ситуацію з якою-небудь іншою, тому що, звичайно, лічбові продукти, вони автоматизують процеси, які вже існують. І таке існує, наприклад, наші добрі сябри Естонія, вони змогли вельми добре автоматизувати державні процеси і демократичні процеси. Вони, коли не амаль усе, то вельми шмат чого роблять з допомогою лічбових інструментів. Ми бачили, як Україна зробила просто великий ривок наперед, коли вони розпрацювали і почали використовувати Дія. Системи лічбових ID і лічбових голосуванняў і оцифровки шмат-шмат чого, яны існуюць у шмат у якіх развітых краінах. У Нідерландах гэта ёсць, гэта часткова ёсць у Штатах. Гэта існуе. Напэўна, няма такога, каб дзяржава вырастала з лічбавай платформы. Гэта, калі ў нас гэта атрымаецца, гэта будзе новы унікальны досвід. Але ўсе тыя інструменты, яны ў тым ці іншым выглядзе існуюць, нам трэба проста ці ўзяць гатовыя інструменты, ці адаптаваць тэхналогіі, каб распрацаваць інструменты непасрэдна пад нас. Калі ўпершыню мы зможам пакарыстацца гэтай, ну, платформай, праграмай, не ведаю, правильна сказаць, ну. Вас просили не говорить? Не, это аккурат, я мушу, напевно, сказать. Тут такая справа, у айтишечцы кажут, что первые 90% проекта не такие складанные, как опошние 90% проекта. Там мы теперь не у опошних 90% проекта. Мы мусим худко в ближайшие тыдни, а чем, коли все отрымается, это отбудется на наступным навод тыдни, мы запустим бета-тестинг платформы. Бета-тестинг будет закрытый, то бок у нас будет открытый прием заявок на тестирование, але мы отберем от 1000 до 2000 тестировщиков, которые будут тягом пары тыдняў тестировать платформу. Про аппликацию на тестирование мы опубликуем, коли мы будем готовы. Пару тыдняў мы потестируем, потом мы поглядим на выники тестирования, ці все у нас добра працуе. И коли так, то спадзеемся, что напрыканцы кастрычніка, хутчэй за ўсё у лістападзе, у нас уже будет публичный релиз, и тогда мы уже будем запрашать у всех быть уже
реальными карыстальниками и тестировщиками. Мы разумеем, это первая версия, але важно запуститься и поглядеть, как оно будет працавать. Дякую великий вам, Ярослав. Дякую вам, что запросили. Я нагадаю нашим глядачам, что сегодня моим гостем был IT-предпринимальник Ярослав Лихачевский, який працює у команде, якая распрацовывает лічбову Беларусь, або платформу Digital Беларусь. А вы глядели канал «Свобода премиум». Для вас в празе працавал Дмитрий Гурневич. Оставайтесь разом с нами, будьте разом со свободой.